explorers, pioneers. You said science is about admitting what we Цяга don't know. да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Добрый дзень, шановныя слухачы, рады вас вітаць у праграме пра грамадзянскую навуку, дзе мы размаўляем простай мовай пра складаныя рэчы, звязаныя з кліматам, экалогіяй. І у папярэдніх выпусках мы размаўлялі пра тое, як зніжаць выкіды праз мітыгацыю, як адаптавацца да наступстваў праз адаптацыю. А сёння хацелі бы абмеркаваць вельмі важнае пытанне, без якога не працуе кліматычная палітыка. Гэта, зразумела ж, пытанне грошаў. Кліматычнае фінансаванне, пра гэта мы сёння будзем размаўляць, і дапаможа нам у гэтым разабрацца наш госць, эксперт і старшыня фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Добрый день, Владимир. Добрый день. Владимир, тэрмін кліматычнае фінансаванне гучыць даволі абстрактна. Што насамрэч хаваецца за гэтым паняткам, якія там дзейнічаюць механізмы? Калі проста, то кліматычнае фінансаванне – гэта грошы, якія ідуць на мітыгацыю і адаптацыю. Ну і, конечно, правілы, як выкарыстоўваць гэтыя грошы. Ну і трэба разумець, што кліматычнае фінансаванне – гэта не дабрачыннасць, а замацаваны юрыдычны дакумент. І ў якіх дакументах гэты панятак прапісаны? Ну, перш за ўсё, гэта парыжскае пагадненне, і дзе нават гаворыцца пра тое, што развітыя краіны, развітыя індустрыяльныя краіны, яны выдаткоўваюць грошы для менш развітых. І апошняя мэта – гэта $300 мільярдаў да 2035 года. Велізарныя сродкі, а куды яны ідуць і праз якія фонды, механізмы? Ёсць два асноўных механізма. Гэта зялёны кліматычны фонд. Звычайна з яго фінансуюцца буйныя інфраструктурныя праекты. І другі – гэта глобальны экалагічны фонд, які працуе ўжо давно і падтрымлівае большасць такія экалагічныя праекты, як я говорю, на зямлі. А скажыце, ці любая краіна можа карыстацца гэтымі сродкамі, напрыклад, тая самая Беларусь? Ну, тэарэтычна любая краіна можа, але для гэта трэба пэўныя умовы. То есть гэта не проста грошы, якія пералічваюцца з глобальнага экалагічнага фонда на рахунак, там, дзяржаўны рахунак той ці іншай краіны. То есть гэта трэба сапраўды распрацаваныя праекты, дзе будзе бачна, якую карысць яны прынясуць нашай планеце і клімату. І Беларусь карысталася гэтым глобальным экалагічным фондам. Падлічана, што за перыяд 2005-2020 гадоў у Беларусі было рэалізавана напраму з глобальнага экалагічнага фонду праекты дзесьці на суму $100 мільёнаў. А калі ўлічваць яшчэ суфінансаванне з іншых крыніц, напрыклад, са Сусветнага банку, праграм развіцця ААН, то гэта лічба даходзіць нават да $500 мільёнаў. Гэта вялікія сродкі для Беларусі. І што з імі сталася? Так, і яны сапраўды сыгралі сваю ролю. Па-першае, першы накірунак, куды ішлі гэтыя грошы, гэта на праграмы павышэння энергаэфектыўнасці жылых будынкаў. То есть, звычайна, такія праграмы яны сапраўды суфінансуюцца з аднаго боку як банкамі, як самім насельніцтвам, так вось і міжнароднымі сродкамі. Другі велізарны быў накірунак – гэта аднаўленне балотных масіваў. І Беларусь стала сапраўды прыкладам ўсходняй Европы, дзе паказалі, што раней асушаныя тарфянікі можна вярнуць амаль што да першапачатковага натуральнага стану. Так. Это было, напрыклад, на балоце Дзікое у ваколіцах Белавежскай пушчы, дзе быў такі рэалізаваны праект. І вельмі моцны блок быў накіраваны на правядзенне праграмаў па мітыгацыі і адаптацыі ў гарадах. Гэта праграма Green City, зялёныя гарады, якая пачалася з Полацка, а пазней яна распаўсюдзілася і на іншыя гарады, напрыклад, той жа самы Новагрудак і шмат якія гарады, беларускія гарады, якія працавалі ў межах праграмы пагаднення мэраў па энергіі клімату, яны ўдзельнічалі таксама і ў гэтай гэфаўскай праграме. І таксама вельмі шмат рабілася для аднаўлення біоразнастайнасці, як на ахоўваемых тэрыторыях, так і на звычайных тэрыторыях, якія заўсёды прырода карыстаюцца. Так што Беларусь ад гэтай праграмы да 2020-2022 года атрымала дастаткова вялікія грошы.
Ну, але каб атрымаць такія грошы, гэта проста што уладам, скажам, любой краіны дастаткова сказаць, што вось мы хочам грошы і давайце, так? Ну, не зусім так, таму што доступ да кліматычнага фінансавання залежыць не толькі ад самого факту удзелу краіны ў пагадненнях, напрыклад, у тым ж запарыжскім пагадненні, але ад цэлага шэрагу умоў. То есть это палітычнай сітуацыі, даверу з боку міжнародных арганізацый, якасці падрыхтаваных праектаў. Ну і таксама ад таго, ці ёсць у краіне структуры, здольныя такія праекты распрацоўваць, падаваць і потым празрыста рэалізоўваць. І на маю думку, якраз вот сітуацыя 20 і 22 года, яна якраз прывяла да абмежавання умоў для рэалізацыі такіх праектаў. Ну і зараз глобальны экалагічны фонд ён поўнасцю не спыніў сваю як бы дзейнасць у Беларусі, але ён спусціў на такі ўзровень тэхнічны. То есть это распрацоўка нейкіх стратэгій, праграм, рэалізацыі такіх малых лакальных праектаў. Ну пра тыя вялікія інфраструктурныя праекты, канешне, ўжо гаворка не ідзе. І гэта палітыка самого глобальнага экалагічнага фонда, бо яна змянілася у 7-м, у 8-м пакеце. Яна больш зараз накіравана на афрыканскія краіны і на менш развітыя краіны. А яшчэ вось сярод іх патрабаванняў гучыць такі тэрмін, як інстытуцыйная гатоўнасць. То што гэта азначае? Гэта значыць, што ў краіны павінны быць кампетэнтныя дзяржаўныя органы, эксперты, банкі ці іншыя арганізацыі, якія ўмеюць працаваць з глобальнымі фінансавымі інструментамі. То есть патрэбныя працэдуры справаздачнасці, маніторынгу, верыфікацыі і, напрыклад, ацэнкі вынікаў. Ну і таксама, канешне, працэдуры, якія паказваюць, што гэтыя праграмы празрыстыя не толькі для донару, а, напрыклад, нават для насельніцтва. І калі гэтага няма, глобальны экалагічны фонд, ён бачыць высокія рызыкі, што грошы могуць быць выкарыстаны неэфектыўна, што праект не будзе завершаны, то есть ён не дасягне пэўных вынікаў, або будзе нават немагчыма праверыць яго кліматычны эфект. Владимир, вы неаднаразова падчас папярэдніх праграм таксама згадвалі пра кліматычнае планаванне, вось каб кожная краіна мела, то вось гэта некая такая нацыянальная сістэма такого планавання, яна таксама бярэцца пад увагу? Ну так, без такой сістэмы кліматычнага планавання прыцягваць сур'ёзныя міжнародныя сродкі вельмі складана. Калі няма зразумелага нацыянальнага плану, напрыклад, якія сектары патрабуюць дэкарбанізацыі, якія адаптацыі з'яўляюцца прыярытэтнымі, тады вельмі цяжка абгрунтаваць, навошта патрэбныя гэтыя грошы з гэтых фондаў кліматычнага фінансавання і якія вынікі яны дадуць для краіны і для планеты. І фонды фінансуюць, то есть не абстрактную некую там барацьбу за ўсё добрае, а канкрэтныя праграмы і праекты. Ну а на вашу думку, скажем, для Беларусі ці увогуле для ўсходняй Еўропы, Польшчы, Літвы, якія б гэта маглі быць праекты? Вельмі актуальным з'яўляецца і застаецца быць актуальным гэта мадэрнізацыя жыллёва-камунальнай гаспадаркі, перш за ўсё для павышэння яе энергаэфектыўнасці. Гэта мадэрнізацыя гарадскога грамадскага транспарту з меншымі выкідамі ў паветра, аднаўленне тых жа самых балот, аднаўленне тых жа самых лесоў, як натуральных паглынальнікаў вугляроду. Ну і, канешне, гэта трансфармацыя сельскай гаспадаркі, то есть і павышэнне яе ўстойлівасці ад засух і іншых экстрэмальных з'яў надвор'я. Спектр вельмі шырокі, але для таго, каб гэтыя ідэі ператвараліся ў міжнародныя фінансаваныя праекты, трэба юрыдычна і адміністрацыйна аформленая сістэма прыярытэтаў. То бок галоўнае то, што адбываецца ўнутры краіны, а не толькі тое, што прапануюць міжнародныя донары. Так, і гэта вельмі важны момант, таму што знешнія палітычныя абмежаванні, яны могуць быць сур'ёзным фактарам, але нават без іх доступ да кліматычных сродкаў ніколі не бывае аўтаматычным. Ён патрабуе гатоўнасці самой краіны, то есть здольнасці планаваць, дамаўляцца, пацвярджаць празрыстасць хода праекта, і убудоўваць саму кліматычную палітыку ў эканамічнае кіраванне. І менавіта таму кліматычнае фінансаванне гэта не проста пра грошы, а пра якасць дзейнасці дзяржаўных інстытутаў. Ну а тады куды накіроўваюцца вось гэтыя сродкі з кліматычнага фінансавання? Самы галоўны прынцып, які вызначае адпаведнасць заяўленага праекту магчымасці атрымання гэтых сродкаў з фондаў кліматычнага фінансавання, гэта таксаномія
зялёных праектаў. Калі вельмі проста, гэта такі юрыдычны фільтр, які вызначае, які праект лічыцца зялёным, устойлівым, а які не. І вось гэта таксаномія зялёных праектаў, яна патрэбна для таго, каб грошы інвестараў, банкаў, іншых фінансавых інстытутаў, страхавых кампаній шлі не проста ў праекты, якія называюць сябе экалагічнымі, а у тыя, якія сапраўды даюць нейкі кліматычны эфект або эфект для навакольнага асяроддзя. Ну, а навошта такая складаная сістэма? Можна было проста інвеставаць у розныя зялёныя праекты? Праблема ў тым, што без адзіных правіл вельмі лёгка ўзнікае так званая з'ява грінвошынгу. То есть, калі праект называюць зялёным, але па сутнасці ён не аказвае ніякага ўплыву на навакольнае асяроддзе, станоўчага ўплыву на навакольнае асяроддзе. Напрыклад, кампанія можа заявіць, што яна будуе экалагічную электрастанцыю, але яе рэальнае ўздзеянне на навакольнае асяроддзе і на клімат будзе вельмі спрэчным. І таму дзяржавы і міжнародныя арганізацыі яны спрабуюць гэтыя вызначыць агульныя крытэрыі, то есть якія віды дзейнасці сапраўды спрыяюць зніжэнню выкідаў ахове экасістэм, іх аднаўленню або адаптацыі да змяненню клімату. Это як такі нейкі слоўнік для фінансавага фінансавання так, гэта клімат. Вельмі добрае параўнанне. Таксаномія гэта слоўнік для фінансавага рынку, таму што фактычна агульная мова для банкаў, інвестараў і дзяржавы. То есть яна разумее, яна дазваляе зразумець адно і тое ж. Калі праект называецца устойлівым, гэта азначае, што ён адпавядае канкрэтным крытэрыям. Напрыклад, скарачае выкіды парніковых газаў у атмасферу, не шкодзіць біоразнастайнасці і не пагаршае стан водных рэсурсаў. І хто, на вашу думку, тут з'яўляецца піянерам? Еўрапейскі саюз ці нейкая іншая? Так, менавіта таксаномія Еўрапейскага саюза самая вядомая і найбольш падрабязная сістэма такога тыпу, і яна вызначае канкрэтныя віды эканамічнай дзейнасці, якія лічацца экалагічна ўстойлівымі, пры якіх умовах гэтыя праекты могуць рэалізоўвацца, і з якімі канкрэтнымі крытэрыямі. Напрыклад, могуць устанаўлівацца гэтыя межы выкідаў для энергетыкі або патрабаванні да энергаэфектыўнасці будынкаў. Але гэта гучыць больш як нейкія рэкамендацыі. Не зусім. У Еўрасаюзе гэтая зялёная таксаномія, яна паступова становіцца часткай абавязковага рэгулявання. То есть фінансавыя установы павінны раскрываць, якая частка іх інвестыцый адпавядае гэтай таксаноміі, і кампаніі таксама павінны паведамляць, наколькі іх дзейнасць адпавядае гэтым крытэрыям. І гэта стварае вельмі моцны сігнал для рынку, то есть капітал пачынае перацякаць у тыя сектары эканомікі, якія адпавядаюць кліматычнай палітыцы. А скажыце, ці толькі Еўропа выкарыстоўвае такую сістэму, ці гэта ўжо стала такім прыкладам для іншых? Не толькі Еўропа. Напрыклад, Кітай таксама стварыў сваю сістэму для рэгулявання зялёных аблігацый і іншых фінансавых інструментаў. Падобныя сістэмы існуюць таксама ў Японіі, у Паўднёвай Карэі і ў Канадзе. І шмат якія краіны, яны паступова развіваюць свае версіі гэтай таксаноміі. Але ці не можна выпрацаваць адну для ўсіх? Гэта вельмі цяжка, таму што прававыя умовы, эканоміка, энергетычныя нават сістэмы розных краін яны адрозніваюцца, і тое, што для Еўропы можа быць, напрыклад, пераходнай тэхналогіяй, для іншай краіны гэта ўжо можа быць базавай тэхналогіяй. І таму нацыянальная таксаномія, яны часта адаптуюць міжнародныя падыходы да ўласнай структуры эканомікі, нацыянальнай эканомікі. А Владзімир, яшчэ гучыць таксама, калі гаворыцца пра кліматычнае фінансаванне, гучыць такі панятак, як вугляроднае фінансаванне, вугляродныя фінансы. Што гэта такое? Вугляроднае фінансаванне – гэта, па сутнасці, даходы ад вугляроднага падатку або ад продажу квот на выкіды парніковых газаў у сістэмы гандлю выкідамі. І гэта заканадаўчая норма, якая перанакіроўвае грошы, выплаты розных прадпрыемстваў, карпорацый, фірм на кліматычныя праекты. І гэта замыкае такую логіку. Хто забруджвае, тот фінансуе вось гэтую трансфармацыю. А хто тут гуляе галоўную ролю? Банкі, не ведаю, фірмы? Менавіта банкі, таму што банкі выдаюць вось гэтыя вугляродныя крэдыты
для трансфармацыі прадпрыемстваў і фірм. І банкі ўлічваюць сапраўды гэтыя кліматычныя рызыкі тых ці іншых інвестыцыйных праектаў. Яны ацэньваюць, як, напрыклад, дзейнасць прадпрыемства і яе ўздзеянне на навакольнае асяроддзе будзе ўплываць навогуле на стабільнасць фінансавай сістэмы. І гэта нават прасоўваецца праз рэкамендацыі сеткі цэнтральных банкаў і рэгулятараў. А скажыце, што адбываецца з кліматычным фінансаваннем у Беларусі? Бо вы казалі, што раней было больш сродкаў, цяпер менш, але нешта Беларусь можа атрымліваць? Беларусь фарміруецца свая ўласная сістэма кліматычнага фінансавання, але яна пакуль што знаходзіцца такіх на ніжэйшых узроўнях, то есть на ранніх этапах свайго развіцця. То есть ёсць ужо нацыянальная таксаномія зялёных праектаў, і арыентаваны, напрыклад, на дзейнасць у межах еўраазіяцкай эканамічнай супольнасці, і нават ужо былі выпадкі першых выпускаў зялёных інструментаў. І вельмі вялікая роля ў гэтым якраз нацыянальнага банку, таму што галоўная структура, якая прасоўвае ўвогуле гэты падыход. Нацыянальны банк, ён, па-першае, ён звязаны з іншымі нацыянальнымі банкамі ў межах тоже ЕАЭС, і ён паступова укараняе прынцыпы стандарту ESG, Environmental Social Governance, то есть дае рэкамендацыі для камерцыйных банкаў по падтрымцы экалагічных і сацыяльных розных праектаў па ўліку рызык перш за ўсё кліматычных. То есть і гэта вельмі важны сігнал для фінансавага рынка. Але як вы лічыце, ці вось гэты такі высокі ўзровень ужо, калі бяруць прыклады не толькі з Еўропы, скажам, сусветныя прыклады, і як гэта потым рэалізуецца на месцах, ці, скажам, мясцовыя чыноўнікі, яны папросту, не ведаю, могуць гэта не зразумець і таму проста перастаць хацець нешта рабіць. Тут пра мясцовых чыноўнікаў размова не ідзе, таму што перш за ўсё гэта змена нацыянальнага заканадаўства і нацыянальных норм. І чым больш дзяржава уваходзіць у міжнародныя рынкі тавараў і паслуг, тым больш яна павінна ўлічваць ужо існуючыя нормы. І нават беларускія прадпрыемствы, якія працуюць у межах еўраазіяцкай эканамічнай супольнасці, яны вымушаны ўсё роўна прыстасоўвацца, таму што шмат якія краіны ў складзе ЕАЭС, напрыклад, та ж самая Расія або краіны Цэнтральнай Азіі, яны ўсё больш і больш змяняюць сваю эканоміку ў адпаведнасці з гэтымі новымі кліматычнымі нормамі. Так што Беларусь вымушана падцягвацца, і калі яна не будзе гэта рабіць, беларуская эканоміка застанецца на ўзроўні каменнага веку. Тады, Владимир, як бы вы гэта падсумавалі? Што самае важнае ведаць у пытанні фінансаў для клімату і фінансавання адаптацыі да зменаў клімату? Мабыць, самае галоўнае тут сказаць, што без права грошы не зелянеюць. І менавіта закон вызначае, ці пойдуць фінансы, якія зараз існуюць у той же самай дзяржавы або нейкага прадпрыемства, у будучыню, ці застануцца ў мінулым са старымі тэхналогіямі і з неканкурэнцыйнай эканомікай. Дзякуй вялікі. Сёння мы размаўлялі пра грошы для кліматычнай палітыкі, пра кліматычнае фінансаванне, і ў гэтым нам дапамог разабрацца старшыня фонду «Неруш Натура» Владимир Зуба. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal.